Вітаю, шаноўнае гаспадарства, на першым падкасці, на пілотным падкасці «Футбол паўсюль» нашага тэлеграм-каналу. Гэта першая спроба нашая, таму ацэньвайце, записывайце, пішыце пытанні, удзельнічайце, а мы будзем тут для вас размаўляць пра футбол. У гэтым тыдні закончыліся паўфіналы еўракубкаў, таму варта пра гэта паразмаўляць. Ці ўсіх задавальняе праход Рэала, то як яны прайшлі, то як гуляе Байер. Ну і можна таксама паразмаўляць пра выступ Астон Віллы. Усё ж такі мне здаецца, што прынамсі я лічыў, што яны фаварыт, што яны напэўна павінны выгульваць гэты турнір. Таму давайте пачнем з Лігі чэмпіёнаў. Са мной Паўлюк і Уладзь. І можна пачаць з таго, з пытання, ці Дортмунд знаходзіцца на сваім месцы, ці яны заслугоўваюць гуляць у фінале супраць Рэала. Паўлюк адкажа. Я сваё меркаванне выкажу, што Дортмунд, як і адпавядаў сваёй ролі такой цёмнай лашадкі, ён, канешне, магчыма, дзесьці не заслугоўваў. У тым жа матчы з ПСЖ было 6 там стоек, наколькі мы ведаем, бачылі гэта ўсё. Але у моцныя бакі Дортмунда падыходзіць тое, што гэта была менавіта камандная гульня, вельмі моцная камандная гульня. Кожны гулец біўся за свой клуб, што на сваім полі, што на полі ПСЖ. Вельмі моцны выступ менавіта як каманды. Ну, сваю ролю адгулялі, канешне, і зоркі такія, як Санчо, які набірае паступова хаду. Ну, ён дадаў якасці Дортмунду, чаго, магчыма, там не хапала на першых стадыях групавой часткі. Вельмі крута згуляў іх брамнік, не прапусціўшы ў паўфінале ні адной. Ад Мбапэ, Дэмбеле, вось гэта ўся там атакуючая тройка, парыжан, маладыя зоркі французскія. Ну, то бок выступ Дортмунда, што ў паўфінале асабліва, ён паказвае, што яны заслужылі свой праход і, ну, канешне, яны з ролі цёмнай лашадкі туды прабіліся, але заслужана. Я лічу, што гэта іх месца, і яны там будуць, я б не аддаў зараз перавагу мадрыдскаму Рэалу. Мне, шчыра кажучы, нават што ў паўфінале Парыж пачаў гуляць толькі ў апошнія 20 хвілінаў апошняга матчу. У першым матчы гэта была, ну, прынамсі, роўная гульня, але ўсё ж такі, мне здаецца, нават што Барусія дамінавала трошкі. А ў другім матчы, ну, у ПСЖ быў мяч, ну, яны каталі яго. Але вось толькі ў апошнія 20 хвілінаў, ну, можна было пачуць і пабачыць, што яны нешта хочуць там зрабіць. Можна казаць пра тое, што вось ім не пашанцавала ў гэтых матчах з вядомых прычынаў. Але вось штосьці жадання занадта я не бачыў, шчыра кажучы. Ну, жаданне як бы было, чаму не? Мне падаецца, было. Мбапэ як бы стараўся, намагаўся. Ну, яны вельмі добра, ось у другім матчы, ну, у Парыжы, яны вельмі добра атакавалі. Там, канешне, пашанцавала Дортмунду ў пэўных момантах. Да і ў першай гульні, калі там былі закіды, Руіс, калі прабіваў там з 7-6 метраў міма варот. У нейкай ступені Дортмунду пашанцавала, але як бы яны сваёй гульнёй вось гэта шанцаванне прыцягнулі, і гэта дало вынік той патрэбны. Таму, ну, яны выбілі, канешне, лідара, выбілі ПСЖ, это там пасля лёсавання гэта была трэцяя ці там чацвёртая каманда па прагнозах, пасля там Рэала, Баварыі, Ман-Сіці.
это была 4-я, да, здаецца, каманда па адсотку, што яны павінны выйграваць у лізе чэмпіёнаў. Ну і плюс там развітальны сезон Мбапэ. Ну, тут як бы PSG не адкажаш у жаданні. І асабліва пасля гісторыі з Барселонай, калі PSG там у другой гульні ўсё перавярнула, да, там выдаленне, але яны як бы прымусілі там гэта выдаленне адбыцца, таму там гэта просто была, шчыра кажучы, памылка, бо нават калі б яны прапусцілі гэты мяч, нічога бы не змянілася. Гэта просто памылка абаронцы. Там была памылка, так. Гэта так. А ну можа Уладзь таксама хоча штосьці дадаць. Так, вітаю гэта Уладзь. Я хочу дадаць так, што Дортмунд сапраўды цалкам заслужыў свой праход, і ўвогуле гэта такая прыгожая футбольная гісторыя, чарговая, чаму яна, уласна кажучы, і выклікае сімпатыі, што каманда, на якую абсалютна ніхто не разлічваў, што яна дабярэцца да фінала, ды што там казаць пра фінал нават, калі казаць пра плэй-офф, група смерці, і я вельмі часта і чытаў і чуў меркаванне, што нізавошта ім адтуль не выйсці, што максімум гэта Ліга Еўропы, і паглядзіце, што вось той жа PSG, ён так не без пытанняў прайшоў, а Дортмунд выйграў гэтую групу, Дортмунд выйграў ПСВ, ну дзякуючы таму, што ён выйграў групу, патрапіў на ПСВ, можа не самага такога байца Ліга чэмпіёнскага, які ім падыходзіў па стылі, з якім яны лёгка разабраліся. Потым быў Атлетыка, якраз такі каманда наадварот, якая ўжо столькі мае двубояў Ліга чэмпіёнскіх і фіналаў і так далей. Таму так, можна казаць, што Парыжу не шанцавала, ну калі ты там маеш 30 удараў у браму, і там больш за 3 па XG, ясна, што гэта не ўсё, але ну відавочна каманда атакавала, каманда шукала, але я з Мікіта з табой пагаджуся, што ну не адчувалася такога, ну менавіта як такога агульнага каманднага парыву, як вось калі перакідваючы масток на Рэал, то вось у Рэала гэты парыў быў якраз такі, калі прям все прагнулі, летелі ў атаку і гарэлі вочы, і што яны хацелі забіць. Парыж так доўга катаў, і менавіта індывідуальнае майстэрства, і ім гэтага было недастаткова, каб забіць. Таму Дортмунд вялікія малайцы, і я лічу, што і ў фінале ў іх неблагія шансы таксама пазмагацца. Ну і мне здаецца, шчыра кажучы, што Мбапэ замала зрабіў у гэтых матчах, бо ён напэўна быў, ён меў свае моманты, але ну мне здаецца, што ну там напэўна памятаем адзін, калі трапіў у штангу, у першай гульні. Так, у першай гульні. А потым ну ён ёсць, ён прабуе дапамагаць сваім, але не адчуваецца, што ён не Мессі, ён не Роналду. Ён ну вось у гэтых матчах нават вось Холланд, напрыклад, у апошніх матчах Ман-Сіці, ну у яго была траўма, таму можна сказаць, што ну таму Холланда не было бачна ў вялікіх гульнях. Мбапэ, мне здаецца, што ў нейкай падобнай сітуацыі быў, ну штосьці можа і атрымлівалася, але ну я не бачыў лідарства, і што ён можа вырашыць гэты матч. Ну так, ёсць такое, што ось у Мбапэ як бы яго ж аднаго з кандыдатаў ставіць на залаты мяч, што ён там лепшы гулец, але яго там разнесла французская прэса, што ён там 1/10 сваіх галоў Гібралтару назабіваў і ўсё такое. І вось нават калі перакідваць на другі паўфінал масток, то той жа Вінісіус, ён быў паўсюль. Ён проста паўсюль, ён ствараў моманты, ён актыўны, ён бяжыць, ён там напружвае абарону. Ад Мбапэ і блізка такога не было. Ён згубіўся ў гэтых матчах, штосьці там толькі, ну,
Вось адзіныя моманты, што сейф Кобеля ў другой гульні, там з 11 метраў ён прабіваў, і вось удар у стойку, як бы, і больш няма чаго і прыгадаць ад Мбапэ. Таму, як бы, да, Мбапэ вельмі расчараваў. Да, і з Барселонай ён забіў там з пенальці, і, ну, са Сосьедадам там, канешне, ПСЖ катаў вату, і там Мбапэ уключыўся ў пэўныя моманты, знайшоў мяч у штрафной, забіў гол, як бы, але гэта не ўзровень гульца, які так сябе пазіцыянуе, што ён там ну, не ён пазіцыянуе, а ўвогуле. Ну, і ён у нейкай ступені. Увогуле прэса і ўсе, што Мбапэ там лепшы гулец зараз. Так, ён ёсць у яго перформансы, але гэта плэй-офф і гэта Ліга чэмпіёнаў яму ў актыў яўна не ідзе. Ну, паглядзім, можа на еўра штосьці у яго атрымаецца, бо мне здаецца, вось што за Францыю ён нядрэнна гуляе. Ну, я думаю, што мала хто з нас глядзіць французскую лігу. І я думаю, што не так нават важна, як ён гуляе ва Францыі, мы усе хочам бачыць яго ў лізе чэмпіёнаў. Так, вядома. І вось тут ён, на жаль, нам нічога не паказаў. Добра, ну можна яшчэ, вядома, пра другога кандыдата на чэмпіёнства, гэта Рэал. І пытанне, ці... Вось у мяне нават паўстае пытанне, ці яны нават заслугоўваюць гуляць у фінале. Ну, паколькі яны там, то заслугоўваюць, канешне. Усе гэтыя спрэчкі там пра памылку Марцыніка, пра Вар Мадрыд, гэта ўсё, канешне, смешна, але яны ў фінале, і ўжо там не першы год. Яны перагулялі мацнейшую каманду зараз, Ман-Сіці, з гэтым спрачацца, як бы. Да, там яны паказалі не свой лепшы футбол. А вось ці перагулялі? Яны, напэўна, выгулялі гэты матч, але ці перагулялі? Перацярпелі. Ну, перацярпелі, да, там ж ходзіць меркаванне, што дзякуючы Луніну, вось яны прайшлі Ман-Сіці. Ну, я з гэтым згодны. Так, ну і ўвогуле, да, як бы паглядзець на ўсё плэй-офф, нават не на толькі плэй-офф, а калі глядзець групавую стадыю, у Рэала яны дазваляюць гуляць суперніку. У іх вельмі шмат матчаў, дзе яны перамагаюць у адзін мяч. І гэта на апошніх хвілінах, калі глядзець першую матчы групавой стадыі, там Білінгем забівае на апошніх, там Білінгем, ну, вось яны цягнуць там з Напалі, у іх былі цяжкія перамогі. Яны там у сярэдзіне толькі раскачыгарыліся. А калі браць 1/8, яны зноў жа з тым жа Лейпцыгам. Цяжкая вельмі праход. Мінімальная перамога на выездзе, дома 1-1. І там Лунін проста іх ратуе. Потым, калі мы глядзім 1/4 з Ман-Сіці, проста вар'яцтва на Бернабеу, яны там забіваюць 6 галоў. Ну, там, канешне, да брамнікаў пытанняў 0, бо залетала ўсё. І як бы потым яны едуць на у Манчестары, што ім застаецца? Гуляць ад суперніка. Ну, Анчелоці паказвае, што яны могуць спакойна гуляць і так, і сяк. Яны могуць ад абароны, яны шукаюць моцныя бакі свае і шукаюць слабыя бакі суперніка. Ну, вось так яны і прайшлі. Гуляць з Ман-Сіці ў адкрытую ім было... У тым годзе яны прыехалі ў Манчестер, мы ж памятаем, як 4-0 іх там разбамбілі і ўсё. Таму у гэтым годзе яны зрабілі высновы і прайшлі Ман-Сіці. Паўфінал Рэала. Ну, прайшлі яны, канешне, і зноў жа, вось гэта магія Рэала ў лізе чэмпіёнаў. Гэта цяжка ўжо патлумачыць. Што гэта? Гэта магія, ці гэта чэмпіёнскі ДНК, ці што гэта, як ну, гэта вось, назваць? Да, так кажуць, ДНК, ну, я не ведаю. Гэта, па-першае, я бы сказаў, што гэта быў падарунак Нойера. Так, ну, так, на падарунак Нойера, канешне, але вось гэты падарунак Нойера, ён жа ж не так проста прыйшоў. Рэал ціснуў, яны стварылі, як бы, ёсць ж у футбалістаў ёсць такое, типа, удар прымусі брамніка памыліцца. Вось Вінісіус гэта зрабіў. Ну, там памылка яшчэ была і раней, бо мяч кантралявала Баварыя, і там абаронца проста выбіў, ну, яны кантралююць мяч, і абаронца проста выбіў да кагосьці з Рэалу, і вось пасля гэтага яшчэ наступная памылка Нойера. Таму там
сапраўды гэта просто серыя памылак. Ну і тут вядома, што выгульвае той, хто менш памыляецца. І вось Рэал памыліўся менш разоў. Так, вядома. Ну, і, конечно, тут все ж размаўлялі пра эту памылку Марчыняка, ці як там правильно яго? Марчыняк, да. Ну, як бы, але так, відавочна, там была хутчэй за ўсё памылка, становішча па-за гульнёй не было, але ўжо як бы прагучаў свісток, і абаронцы як бы спынілі гуляць. Каб там не свіснулі, хутчэй за ўсё абаронцы паключыліся, і Дэліхт наўрад ці прабіў бы так удала і забіў той гол. І як бы там Лунін уже стае, ну, як бы момант уже быў завершаны да таго, як Дэліхт прабіў. А я вось глядзеў на здымкі, і, ну, можа ёсць нейкія, на которых мне дакладна пакажуць. Мне здаецца, што гэта памылка суддзі, што ён адразу засвісцеў. Гэта памылка. Але мне здаецца, што афсайду там не было. Становішча па-за гульнёй не было дакладна. Ну, як бы там вельмі на тоненькага. Так, таму, ну, там цяжка казаць, з аднаго боку там афсайд, з іншага там няма афсайду, таму пра гэта цяжка казаць. Там проста памылка ў тым, што яны гэтага не праверылі. Я думаю, што гэта бы не паўплывала на вынік, але, ну, гэта проста такая тэхнічная памылка суддзі. Так, ну там яшчэ памылка Тухеля, мне падаецца, ён занадта рана пачаў здымаць усіх там гульцоў, якія больш-менш могуць у атаку згуляць, ужо паўпускаў абаронцаў, і вось як бы не датрывалі. Яны, напэўна, паглядзелі, як Барусія гэта зрабіла. Ну, Барусія атрымалася, яны выстаялі. А ў Рэала вось знайшоўся свой Хаселу. Так, Гары Кейн незразумела, навошта яго ўбралі, тым больш, што гэта гулец, які гуляе паўсюль. Калі трэба абараняцца, ён будзе абараняцца. А пры гэтым, калі будзе шанец атакаваць, ён першы, хто больш за ўсіх зробіць дзеля гэтай атакі. Так, менавіта ж Кейн ж пачынаў усе гострыя, ну, большасць гострых атак Баварыі Кейн пачынаў. Ён атрымліваў мяч, і у яго вельмі добры пас, ось яшчэ ў Тоттенхэме быў. І ось менавіта ў Баварыі ён вельмі крута пачынаў гэтае небяспечнае. Менавіта ж ён жа аддаў пас на Дэвіса, які забіў гол Баварыі. Ну, таму, як бы, тут і Тухеля памылкі, ну, Баварыя, як бы, яе ж спісвалі ўжо даўно, як бы, а яна, бачыце, ледзь і ў фінал не прабілась, таму, ну, Тухель так вырашыў. Дзесьці, напэўна, памыліўся. У нас фінал яшчэ за 3 тыдні, але ці ёсць у вас нейкія жаданні, фаварыты? Хто хочаце, каб выгуляў гэтую Лігу чэмпіёнаў? Ну, вядома, не сюрпрыз, што Барусія хочам. Ну, я думаю, як все нейтральныя заўзятары і хацелі б, каб гэта была менавіта Барусія, таму што, як я ўжо казаў, это прыгожая гісторыя, гэта каманда, у якую ніхто не верыў, гэта развітальная гульня Марка Ройса, аднаго з самых, напэўна, футбалістаў такіх, якому не шанцуе, які так і не стаў чэмпіёнам. Все памятаюць, як гэта было ў мінулым чэмпіянаце Германіі, калі ў апошнім туры незразумелым чынам Барусія не змагла выйграць чэмпіянат, проста падарыла Баварыі, і тое самае ў Лізе чэмпіёнаў. І, вядома ж, хацелася, каб была Барусія. Наколькі вялікія шансы? Ну, зразумела, што Рэал гэта фаварыт са сваім вопытам, са сваім чэмпіёнскім ДНК і так далей. І будзе вельмі цяжка супрацьстаяць, але я лічу, што дзякуючы каманднай гульні арганізаванай, Барусія, мабыць, зможа пазмагацца. Канешне, все могуць вырашыць дэталі, як нейкія такія памылкі і так далей. Але ў цэлым, калі атрымаецца захаваць канцэнтрацыю, не паддацца вось мандражу гэтаму фінальнаму, то, ў прынцыпе, Барусія зможа навязаць барацьбу. Ну, недзе так 60/40 на карысць Рэала, я б сказаў, наконт фінала.
Ну, калі я прыкладна таксама я правда думаю, што 70/30 Рэал ўсё ж такі значна мацней. Дортмунду аддаем 30% толькі за іх камандную гульню, але і ім вельмі шанцавала, ось асабліва да і ў матчы з Атлетыкай ім шанцавала і з PSG, а Рэал гэта каманда, якая столькі падарункаў не дасць. Можна прыгадаць іхнія фіналы там з Ліверпулем, як яны там адбіваліся, адзін момант гол, перамога 1-0, усё. Гэта Рэал, гэта ось каманда Анчелоці, адзін з лепшых трэнераў, проста топавыя гульцы зараз, таму 70/30, што Рэал пераможа. Заўзець буду за Дортмунд. Будзем спадзявацца на казку, на цуд, на так файную гісторыю вось гэту. Ну, я скажу, што калі Рэал выгуляў супраць Баварыі, яны мне вось не заставілі мне нават выбару, за каго заўзець. Бо я быў пэўны, што Баварыя выгуляе яшчэ да першага матчу. І вось я ўжо думаў пра тое, ці я хачу прыгожую гісторыю Ройса, ці я хачу прыгожую гісторыю Кейна. На жаль, для мяне Кейн ужо ў фінале гуляць не будзе, таму, напэўна, я таксама буду падтрымліваць Барусію. Шкада Ройса, што вось у мінулым годзе ён не выгуляў чэмпіянат, бо можна было б у мінулым чэмпіянат у гэтым лігу чэмпіёнаў, і з задавальненнем можна было б і кар'еру закончыць, і ўжо адпачываць нармальна. Ну, проста шкада, што нават калі яны выгуляюць лігу чэмпіёнаў, гэта будзе толькі адна ліга чэмпіёнаў. Хацелася б больш. Ну, кожны робіць выбар, і я вельмі яго разумею. І галоўнае, я спадзяюся, што ён ніколі не будзе шкадаваць, што ён задаволены са свайго выбару. І з таго ж, як усё склалася, вядома, што было шмат траўм, хацелася б гуляць больш, можа тады ўплываць больш, а можа тады і выгуляць больш. Ну, але ёсць як ёсць. Ну, вось мы ўсе будзем падтрымліваць Барусію. Паглядзім яшчэ, ці штосьці зменіцца за гэтыя 3 тыдні. Не ў тым сэнсе, за каго мы будзем падтрымліваць, а яшчэ і ў Нямецчыне, і ў Іспаніі засталіся матчы. Гэта значыць, што хтосьці можа не дагуляць да фіналу Лігі чэмпіёнаў. Усё, што заўгодна можа стацца. Не, наўрад ці. Я вось думаю, што якраз такі Дортмунд і Рэал ўжо з сённяшняга там туру вось гэтага пачнуць рыхтавацца да фіналу. Так, гэта яны будуць сябе берагчы, як бы там будуць рыхтавацца ўжо. Так. Для іх сезон як бы па факту ўжо ж скончаны, у Бундеслізе там ўсё вядома, Рэал ужо чэмпіён, як бы, ну, ім уже там асабліва няма чаго лавіць у чэмпіянатах, таму. Так, Барусія таксама гарантавала сабе Лігу чэмпіёнаў на наступны сезон, таму яны ўсе свае... Тут ужо няма што вырашаць. Цікавае пытанне, вось мне прыпомнілася, што мы не ведаем, хто будзе на браме гуляць за Рэал у фінале. Так, вось і гэта, канешне, інтрыга. Тут вельмі цікава. Ходзяць чуткі, што там як бы Куртуа аднавіўся, і ўжо як бы сказалі, што Лунін, типа, прабач, але будзе Куртуа. І Лунін як бы сказаў, што за фігня, типа, я не буду працягваць кантракт, ну, там ўжо ледзь не шукае сабе новы клуб. Але мы ж бачым, як Лунін цягнуў, асабліва ў плэй-офф. Таму я не ведаю. Это гамон, калі яго не паставіць, просто траўмаваны ўвесь сезон Куртуа, і тут такі, ну, калі ласка, выходзь на фінал ЛЧ. Так, я не ведаю, як Анчелоці будзе з гэтым штосьці рабіць. Ну, я не думаю, што хтосьці будзе спрачацца з тым, што Куртуа просто адзін з найлепшых брамнікаў у свеце. Ніхто не будзе, конечно. І калі Луніну штось... Ну, тут я разумею, што гэта можа не падабацца, але гэта факт. І Лунін перад гэтым сезонам
Ну, не хачу казаць, што быў нікім, бо ну, ўсё ж такі гэта гулец Рэалу. Але ў параўнанні з Куртуа ну, цяжка гарантаваць яму месца. Ну, будуць глядзець на форму. Ну, пры Луніне, як бы яны выйшлі ў фінал у гэтым годзе, а ў тым годзе пры Куртуа не выйшлі ў фінал. Той же Ман-Сіці. Хто ў матчах з Ман-Сіці выцягнуў Рэал? Па факту Лунін. Серыя пенальці. А пры Куртуа яны раней выгульвалі ўжо Лігу чэмпіёнаў. Ну так, таму трэба даць Луніну шанец выйграць Лігу чэмпіёнаў. Ну так, каб ён касячыў, там прывозіў, неўпэўнена гуляў, то гэта адна справа, а іншая справа ён же ж, ну, Не, я праўда, ўсё ж думаю, што добра. Лунін будзе ў фінале стаяць. Ну, як бы заслужыў і пры ўсёй павазе да Куртуа, як бы. Ну, я думаю, што калі проста залежыць ад таго, як Куртуа будзе набіраць форму. Калі атрымаецца набраць да фіналу, я ўпэўнены, што ён будзе ў фінале. Калі не, бо ну, гэта можа быць цяжка, бо у яго, мне здаецца, што ён уже у лізе гуляў у мінулым тыдні Куртуа. Бо я памятаю, я чытаў, што у Анчэлотці пыталіся, ці Куртуа будзе гуляць супраць Баварыі ў другім матчы. Ён сказаў не, што ён згуляе ў Гішпаніі, а ў лізе чэмпіёнаў пакуль што будзе гуляць Лунін. Таму месяц на тое, каб набраць форму пасля такой траўмы, гэта можа і не атрымацца. Вось, таму так, будзем глядзець. Можам на хуценька перайсці да Лігі Еўропы. Так, шчыра кажучы, хачу перайсці толькі таму, што там ёсць Байер. Бо ім засталося ў гэтым сезоне 4 матчы. Калі яны не прагульваюць гэтыя 4 матчы, гэта будзе першы трэбл у гісторыі без паразаў. Ну так, это ўвогуле фантастычнае дасягненне будзе. Байер... Я глядзеў учора Байер-Рома, як бы ўвесь матч, таму магу сказаць, што ў першым тайме вось Роме вельмі пашанцавала не прапусціць. Я скажу, я вось таксама глядзеў матч з Ромай, і я скажу, што мне спадабалася, бо, напрыклад, я чалавек, который вельмі любі суперніцтва. Я вось, напрыклад, люблю ў шахі гуляць, і мне, калі я пачынаў так нармальна вучыцца, мне не было важна, што я прагульваю. Мне было важна прабаваць новыя рэчы, вучыцца, бо я разумею, што так я хутчэй навучуся і потым буду добра гуляць. І вось тое, што мне спадабалася учора у матчы з Ромай, гэта што калі лік быў 2-1 і Байер ужо праходзіць у наступны раунд, іх гэта не цікавіла. Для іх было самае важнае гэта забіць яшчэ другі, каб не прагуляць. І вось апошнія 10 хвілінаў, зноў ж такі, мне здаецца, што Байер хацеў перамагчы больш, чым Рома. Значы, не перамагчы, ім трэба было толькі забіць. Яны забіць 1 гол хацелі больш, чым Рома перамагчы. Ну, я не думаю, конечно, што яны прям там заганяюцца пра гэту серыю. Ёсць яна, напэўна, у іх як бы ў галовах, але вось у гульні з Ромай, калі яны забілі вось гэты гол кур'ёзны з кутняга, калі Свілар махнуў памімо мяча і аўтагол здарыўся. Таму мне падалося ўсё ж такі, што Байер хацеў больш не прапусціць, як бы утрымаць вось гэта мінімум. У іх ж атрымалася там, у іх былі атакі, Рома ішла ўжо як бы націску, у іх былі контрвыпады, але яны ўсё ніяк не маглі іх забіць, як і ў першай палове такія былі. І вось гэты гол Станішча на прама апошнім ударам, ён адбыўся трошкі так выпадкова. Гэтага гола як бы магло і не быць там. Пазмагались, выбудаў там Джака, здаецца, мяч аддаў, і там просто фенаменальная гульня, вось крайняга абаронцы і гол гэты нічыйны. Ну, як бы яны не хацелі гэтага, ну не то, што не хацелі, яны можа і хацелі, але
галоўная задача была прайсці ў фінал, таму што тое, што здарылася, 2 пенальці, Рома, у іх як бы, ну, там уже хочаш не хочаш, а ў цябе пачынаюць, ну, у цябе мяч не ідзе ў вароты, а ў Ромы 2 пенальці нейкіх, там яны ўжо зраўнялі па суме 2 матчаў і можа здарыцца што заўгодна. Таму там уже, думаю, было не да серыі, трэба было ўжо захоўваць трэбл Ну, вось гэты. калі яны так святкуюць апошнія галы, я бы не сказаў, Вот. што яны не думаюць А пра як іх? серыю. А як жа ж іх не свяці? Я сам засвяткаваў. Ну гэты апошні калі ты думаеш толькі пра тое, каб прайсці ў наступны раунд, можна і не святкаваць. Бо яны і так былі ў наступным раундзе. Гэта проста так пацвердзілі, што ну так, сёння мы. А калі паглядзець вось Не, ну просто другі гол же зняў усе пытанні, як бы. Не, ну так, але просто там я не ведаю, ці вы глядзелі, напрыклад, пару апошніх матчаў таксама у нямецкай лізе, калі, напрыклад, яны гулялі са Штутгартам, і там таксама прагульваюць 2-0, і потым таксама там на 96-й, 7-й, ці там невядома якой хвіліне яны страляюць гол, і вось гэта кожны раз, і яны гэта святкуюць як перамогу ў лізе чэмпіёнаў. Ну, і я б таксама гэта рабіў. Я тут... Не, ну зразумела. Там паказвалі рэакцыю Алонса, калі са Штутгартам яны зраўнялі. Ён, ну, там хапаецца за галаву, ён не верыць, типа, што такое магчыма. Так, калі у вас такая серыя, ну, проста немагчыма пра гэта не думаць. І тут, што з майго пункту гледжання важна, што мне не здаецца, што яны баяцца прагуляць, і гэта важна, бо з такой лічбай можна захацець проста трымаць гэтую лічбу, што ў нас вось там 40 колькі там, 46? 49 матчаў хіба. 49 матчаў без паразы, і вось цяпер мы проста гуляем на 0, каб не прагуляць і каб прадоўжыць гэтую серыю. А яны б'юцца заўсёды. Гэта проста прыгожая каманда, за которой цікава глядзець. І мне здаецца, што гэта адзіная... Не тое ж там адзіная, але такая з камандаў, которые там у паўфіналах гулялі, з такіх камандаў бачных. Гэта адзіная каманда, которую, ну, просто немагчыма не любіць. Яна не можа не падабацца. Ёсць такое, так. Іх жа ж, дарэчы, сёння ўжо там намінацыі адбыліся на там лепшыя гульцы сезона, і вось Байер увайшоў у намінацыю усяго еўрапейскага футбола. Гэта адкрыццё, каманда адкрыццё. Там вось Жырона ёсць, там ёсць Брэст з Лігі 1, і вось Байер Леверкузен там. Я думаю, гэта 100% яны возьмуць гэтую ўзнагароду. Ну, і я думаю, яны будуць змагацца ўвогуле за лепшую каманду. Не адкрыццё, а лепшую каманду гэтага сезона. Там пераўзыдуць той же Ман-Сіці, ну, там Рэал. Ну, я думаю, Байер забярэ ўсе гэтыя ўзнагароды, таму што вынікі іхні гэта проста штосьці неверагоднае. І вось які футбол яны паказваюць. Проста бліскучы, вельмі прываблівы, мілата. Ты глядзіш і вельмі класна. Я ж кажу, я ўчора, калі яны забілі другі гол, ну, я не заўжею як бы за Байер, але ну я, вау, типа, ну, клас, абрадаваўся як там за свой родны клуб. І гэта круто, канешне, Байер заслугоўвае павагі Алонса. І класна, што Алонса застаецца яшчэ на сезон, будзе спрабаваць свае сілы ў ЛЧ. Вось шкада, што яны ў гэтым сезоне не гуляюць у лізе чэмпіёнаў, бо вось цікава было б паглядзець, ці атрымалася б у них утрымліваць гэтую серыю, гуляючы ў лізе чэмпіёнаў. Ну, вядома, паўстае тады пытанне, супраць каго яны б гулялі, бо можна было б таксама трапіць там на Атлетыка, Барусію, ПСЖ. Ну, я лічу, што ПСЖ не супернік для Байера. Ну і там вядома, што ў фінале была б нейкая ўжо сильная каманда. Ну і вось ці штосьці ў них атрымалася б, ці яны таксама... Ну вось, калі яны ж перамогуць у Лізе Еўропы,
будзе суперкубак у наступным сезоне. Ну, это ж лічыцца як бы працяг гэтага А сезона. гэта там, ўжо але- наступны сезон, што там будзе ўжо Ну, Гэта невядома. іншая гісторыя. Так. Трошкі. Ну, все одно, Алонсі трэба будзе даказваць шмат чого. Ну, яшчэ Не, трэба выйграць гэта гэты фінал напэўна. супраць Аталанты. Аталанта, на мой позірк, тут ніякі не аўтсайдер. Гэта будзе вельмі роўная гульня. Я... Ну, я думаю, Аталанта што ўсё ж такі вы- аўтсайдер. Гэта, Ну, вядома, што там гэта не 70/30. так, так. але- Аталанта это меншы аўтсайдер, чым Дортмунд у фінале з Рэалам, напрыклад. Магчыма. Это бліжэй штосьці там 60, там, не ведаю, ну, 60/40, можа нават і меншая розніца. Таму Аталанта, ну, згадайце, як яна выбіла Ліверпуль. Як яна ў Італіі гуляе супраць, ну, таксама ў Італіі зараз вялікая канкурэнцыя. Яны ж ідуць зараз і на дубль кубкавы, у іх фінал Кубка Італіі. Яны ў Кубку Італіі з Ювентусам будуць гуляць, і вось фінал з Байер Леверкузенам, ім ёсць таксама што паказваць. Таксама вельмі маладая каманда. Гаспірыні пабудаваў вельмі крутую вось эту прэсінгавую сістэму. Яны гуляюць у атакуючы футбол, яны забіваюць шмат прыгожых галоў. Ну, Аталанта таксама вельмі прываблівая каманда. Тое, што яны зрабілі на Энфілдзе, ну, мало каму такое ўдавалася. Рэалу хіба так апускаць Ліверпуль на Энфілдзе. Ну, таму Аталанта, я зараз не возьмусь прадказаць, хто выйграе Лігу Еўропы. Ну так, я таксама як бы моцная збалансаваная каманда, вельмі трэнерская каманда, то бок Гаспарыні ўжо не адзін сезон, ён ужо меў магчымасць падкруціць все гэтыя вінцікі у камандзе сваёй, і зноў жа Ліга чэмпіёнаўскі вопыт быў у Аталанты, якога ў таго ж Байера пакуль яшчэ не было. Таму так, я думаю, прыблізна роўныя шансы. Ну, Дортмунд, прабачце, хіба што Байер на нейкім куражы такім са сваёй гэтай серыі. Гэта вядома, ім адчуваюць яны сваю суперсілу, але фінал ёсць фінал. Так, Байер, канешне, фаварыт, нічога не скажаш. Вось, дарэчы ж, Аталанта, што пра досвед у Лізе чэмпіёнаў, яны ж вось той ковідны сезон, яны ж там разносілі ў Лізе чэмпіёнаў, і там, здаецца, ПСЖ іх выбіў. І вось яны з тога моманту вось зараз перабудавалі каманду, вось прайшло 4 гады, і зараз ізноў у іх афігезная каманда, і яны вось так, ну, в гэтым сезоне паказваюць свой вынік, вельмі прыгожы футбол. І вось 2 фіналы ў іх, і вядуць барацьбу за Лігу чэмпіёнаў наўпрост у серыі А. Таму вельмі моцная каманда. Так. Ну, я не думаю, шчыра кажу. Ну, мне здаецца, што тут ну, нібы так, фінал, канешне, ўсё можа здарыцца, тым больш Байер некалькі разоў вось паказваў, нават не некалькі, вельмі часта Байер нам паказвае вось гэтыя блізкія гульні, і вядома, што калі будзе там фінал і потым там дадатковы час ці пенальці, ніколі невядома, чым гэта можа закончыцца. Ну, я ўсё ж такі, ну і спадзяюся, я напэўна буду падтрымліваць Байер, і спадзяюся, і ўсё ж такі упэўнены, што там вялікіх праблемаў, ну, нібы не павінна быць. Хаця я з вамі згодны, што гэта фінал, і тут што заўгодна можа здарыцца. Ну так, паглядзім. Добра. Галоўнае, каб не шмат часу дадалі да другога тайму. Ну да, тады будуць шансы. Калі 8 хвілін, то адразу. Калі 8 хвілін дадаюць, Байер забівае 2 галы звычайна. Так. Будзем глядзець на суддзяў і што яны там будуць вырашаць. Ну і добра, тады можна, калі мы так ідзем па ўсім еўракубкам, яшчэ і пра Астон Віллу. Мне здаецца, што... Не, добра, не толькі пра Астон Віллу, бо ўсё ж такі можна сказаць і пра Алімпіякос, бо мне здаецца, што я думаю, што амаль ніхто не бачыў амаль аніводнага матчу Алімпіякоса ў гэтым сезоне. Я нават не ведаю аніводнага выніку іх матчу, я не ведаю, супраць каго яны гулялі раней перад Астон Віллай. І для мяне гэта штосьці незразумелае. Як
яны гэта зрабілі. Што вы думаеце пра вынік вось гэты Астон Вілы? Бо я, шчыра кажучы, я быў упэўнены, што гэта лёгкая перамога для Астон Вілы у гэтым кубку і нават няма пра што размаўляць. Ну, увогуле так. Я насамрэч не буду казаць, што шчыльна сачыў за Алімпіякосам і так то, як яны згулялі з Вілай, гэта было проста суперфайна, таму што Віла была безумоўным фаварытам лігі канферэнцыі і улічваючы агульны ўзровень каманды, улічваючы тое, як каманда выступае ў прэм'ер-лізе, вядзе барацьбу там за 4-е месца за лігу чэмпіёнаў. Таму Астон Вілла была суперфаварытам і Алімпіякос прыехаў і іх проста разнёс на Віла-парк 4-2. І гэта было вельмі нечакана. І нельга сказаць, што гэта былі нейкія там выпадковыя галы, гэта вось менавіта контратакі, менавіта вось такая упэўненая пераконлівая перамога, і Віла мала што магла зрабіць па ходу. І напэўна варта адзначыць, што Алімпіякос трэніруе знакаміты трэнер іспанскі Мендзелебар, здаецца, правільна я сказаў ягонае прозвішча, той, які трэніраваў Севілью і з якім Севілья выйграла на цяперашні момант сваю апошнюю лігу Еўропы. Калі ён прыйшоў, такі як крызісны менеджер, і ў Севілі нічога не атрымлівалася, ён дайшоў з ёй да фінала, і ў фінале яны там перамаглі. Хтосьці скажа, што перацярпелі Рому і не надта заслужана, але тым не менш. І то, што гэта менавіта такі вопытны кубкавы трэнер, які можа у кароткі тэрмін пабудаваць каманду, і менавіта вось на гэтыя змаганні і з Алімпіякосам у яго выдатна гэта атрымалася. І цяпер вось я нават не ведаю, як з Фіарэнтынай. Я б не сказаў, што Фіарэнтына гэта суперфаварыт у фінале, па маім меркаванні. Ну вось мне здаецца, што у лізе канферэнцыі наогул рэдка будзе фаварыт. Бо вось калі была Астон Вілла, ўсё было зразумела, што бо гэта топ з ангельшчыны, который можа нават можа не найлепшая каманда ў свеце выгульваць, але ўсё ж такі чаму не, бо яны выгульвалі і Ман-Сіці і Арсенал. Невядома наколькі стабільна яны могуць гэта рабіць, але ўсё ж такі могуць. А калі каманда ўзроўня Фіарэнтына і Алімпіякос, то гэта проста які будзе лёс гэтых камандаў невядома. І гэта будзе роўная гульня. Можа нават штосьці цікавае атрымаецца. Так, калі няма такіх асаблівых чаканняў ад камандаў, то тут два варыянты. Альбо гэта будзе наадварот штосьці страшэннае нудоце, альбо гэта будзе рок-н-рол і будзе все вельмі весела. Вось вядома ж, будзем спадзявацца на другі варыянт. Як бы Фіарэнтына, яна гуляла ў фінале ў мінулым годзе ў лізе канферэнцыі, прайгралі тады Вэст-Хэму 1-2. Вось з аднаго боку яны маюць ужо такі вопыт у лізе канферэнцыі, другі раз выходзяць у фінал, і з аднаго боку ім гэта можа дапамагчы, з іншага боку, мабыць, трохі так каленкі будуць трэсціся, таму што раптам зноў прайграем фінал, другі год запар, і гэта таксама ціск. Так што цікава, насамрэч. Так. І што нам застаецца? Апошняе гэта можа нават для некаторых цікавей за лігу чэмпіёнаў і кожны інны еўракубак. Гэта пытанне чэмпіёнства ў Англіі. Бо тое, што там адбываецца, я, шчыра кажучы, не памятаю, каб штосьці такое было, каб да апошніх матчаў біліся 3 каманды. Ужо можна, напэўна, сказаць, што засталіся толькі 2.
Так, пры ўсёй павазе да Ліверпуля ўжо выглядае на тое, што 2. Ну так, Так. Безумоўна, Ліверпуль адваліўся ўжо. так, так. І мне здаецца, ну, як, як фанату Чэлсі, у которага вельмі цяжкае жыццё праз гэта, цікава таксама тое, што адбываецца ў барацьбе за 6-е месца, бо там і Чэлсі, і Манчестер Юнайтед, і Ньюкасл. І вось Манчестер будзе гуляць з Арсеналам, а потым Манчестер яшчэ будзе гуляць з Ньюкаслам. І там яшчэ вось там у нас засталіся 2-3 матчы, і вось яшчэ 2-3 разы ўсё можа памяняцца. І можна задаць пытанне, бо ці вам здаецца, што Ман-Сіці будзе яшчэ памыляцца? Не, я адкажу, я думаю, што Ман-Сіці пройдзе. Ну тут адзін шанец у іх згубіць, это гульня з Тоттенхэмом. Як бы ўсе на гэта разлічваюць, глядзяць. Але я думаю, яшчэ да гульні з Тоттенхэмом самае галоўнае адбудзецца вось з Арсеналам на Олд Траффорд. То бок Ман-Сіці сваю гульню правядзе з Фулхэмом раней. Я думаю, тут праблем не павінна ўзнікнуць. Хаця гэта АПЛ, тут усялякае можа быць, але мы ведаем, як Ман-Сіці ўключаецца ў такой чэмпіёнскай гонцы. Штогод яны гэта паказваюць ось у барацьбе з Ліверпулем, з Арсеналам у тым годзе. Яны проста бездакорна праходзяць апошнія туры. Вось быццам бы гэта напруга, вось гэта гонка, яна надае ім некую там 12-го гульца, 13-го. І яны проста праходзяць гэтую частку там. У іх глядзіш за апошнія сезоны, там ні адной паразы ў апошніх 8 турах. Проста перамогі, там максімум 1-2 нічыі. І вось і зараз, гледзячы на гульні, у якіх засталіся, там 2 выязныя гульні, Фулхэм і Тоттенхэм, і гульня з Вестхэмом. Я думаю, Фулхэм і Вестхэм гэтым камандам увогуле ўжо нічога не трэба у гэтым чэмпіянаце. Ман-Сіці іх перамагае. Ну і з Тоттенхэм. Тоттенхэм як бы вядзе некую барацьбу, але яны зараз у вельмі кепскай форме. Таму так мала спадзеваў на тое, што Ман-Сіці згубіць пункты. А вось Арсеналу будзе вельмі цяжка на Олд Траффорд. Асабліва статыстыка пра гэта кажа, што яны ў апошніх там 13 гульнях, здаецца, ці 14 толькі адна перамога. А Арсеналу 16 нават. так, Арсеналу нават нічыя будзе. Это ўжо як паражэнне і выбыванне з чэмпіёнскай гонкі. Ну, гэта калі логіку сюды дадаваць, але мы ведаем, што такое футбол і што такое АПЛ. Можа адбыцца што заўгодна. Мне не заўсёды падабаецца вось такая статыстыка ў 16 гульнях, бо нават 4 гульні таму гэта была зусім іншая каманда. Тут самае цікавае, што гэта быў любы Манчестер, там пры Маўрыньо, пры Гласнеры, кепскі, добры, але яны ўсё адно перамагалі. А мне здаецца, што тут нічога цікавага і дзіўнага, бо Арсенал, ну, можа, вось, калі у Арсенале быў Азіл, вось, можа, можна гэты час узяць за тое, як Арсенал быў роўны. Там напрыканцы 10-х гадоў і нават пачатку, ну так, напрыканцы, не, добра, каб мяне добра зразумелі, то там з 8 год гэта канец сільнага Арсеналу. 9, 10 да 13, 14 Манчестер заўсёды быў сільнейшы, нашмат сільнейшы. І потым Арсенал наогул быў у крызісе пасля сыходу Венгера. З Эмеры зашмат нічога не атрымалася, ну і пачатак, вядома, працы Артэты таксама быў вельмі цяжкі. Таму, ну, вось мне проста не падабаецца вось такая статыстыка заўсёды, калі бяруць 16 матчаў. Гэта з гістарычнага пункту гледжання можа быць цікава. Але мне здаецца, што, ну, тым больш, калі
хтосьці глядзеў, зрабіў сабе так дрэнна, што паглядзеў матч Манчэстера супраць Крыстал Пэласа? Ну, вось я глядзеў. І мне падаецца, гэты матч можа стаць таксама ключовым фактарам. Пасля такой плювухі яны захочуць як бы, ну, даказаць, што ўсё ж такі яны футбалісты. Я думаю, што яны нічога не хочуць даказваць. Вось у мяне няма пачуцця, што там гульцы Манчэстера наогул наогул чагосьці хочуць. І мне здаецца, што яны хочуць лета, каб паехаць на мора і пачаць адпачываць. Ну, я тут не пагаджуся, таму што Арсенал для Манчестер Юнайтед гэта, не сказаць, каб зусім там вораг, гэта не дэрбі, як з аднаго горада, але яшчэ вось у часы там Фергюсена і Венгера гэта заўсёды было такое знакавае супрацьстаянне. Зразумела, што зараз ужо трохі іншыя гістарычныя перыяды, розныя станы ў каманд, але вось пра гэтыя 16 гульняў это не то, што просто так са столі ўзятая статыстыка, это 16 апошніх гульняў на Олд Траффорд і Манчестер Юнайтед, які пасля сыхода Фергюсена таксама у розным стане, як правіла, не заўсёды стабільным. Вось альбо нічыя, альбо перамога над Арсеналам, нават вось у такім як бы разбаўтаным стане. То бок на Арсенал яны нейкім чынам заўсёды наладжваюцца. І як бы яны не прайгравалі, дзе б яны не знаходзіліся, вось яны з Арсеналам гатовыя там біцца, грызціся, і тым больш пасля гульні ў першым крузе, калі, як можа памятаеце, там быў міліметровы офсайд у Гарнача, калі там Габріэль Магальяеш, абаронца Арсенала, ён так вельмі грамотна згуляў. Так, там такое малявалі лініі, і вось і Тэн Хага гэта вельмі моцна трыгернула, і ён і дагэтуль здаецца, што ўзгадывае, што вось, а калі б вось не той офсайд на Эмірэйтс, вось все было па-іншаму, мы б тады перамаглі, і ўвогуле, і бачна, што яго гэта вельмі моцна так закранула, трыгернула, і я думаю, што Манчестер так, не будзе ён здавацца, тым больш, што калі вось такая магчымасць насаліць, адабраць балы і пазбавіць чэмпіёнства Арсенала, я думаю, што... Тут насаліць ім же ж тады Сіці стане чэмпіёнам. Шумныя суседзі. Тут же ж гісторыя тая, што да, як бы... Вось калі глядзець расклад Арсенала, то гэта адзіны матч, дзе яны могуць згубіць пункты. З Эвертонам дома, я думаю, праблем не павінна быць. Так. То бок вось гэта апошняе тое выпрабаванне, якое калі Арсенал праходзіць, яны ў 24-м годзе ж там увогуле паказваюць фенаменальныя вынікі ў АПЛ. Там перамогі і ўсе буйныя перамогі. Акрамя Астон Віллы. На Астон Віллу. Вось гэта, магчыма, быў той матч, дзе мы разабралі, што як бы Ман-Сіці не павінен згубляць больш пунктаў. А вось з Арсеналам тут больш пытанняў. Калі мы глядзім там на Тоттенхэм, магчыма, там 70/30, што Тоттенхэм, вось 30% аддаем Тоттенхэму, што яны могуць забраць у Ман-Сіці пункты. А вось Арсенал, там, не ведаю, 55/45 перавага Арсенала. Але, гэта куды бліжэй роўны матч будзе, чым Тоттенхэм, Ман-Сіці. Усё ж такі, мне цяжка пагадзіцца, бо мне здаецца, што 55/45 можна сказаць проста толькі калі вось паглядзець на гэтыя там 16 апошніх матчаў. Калі паглядзець на форму цяперашнюю дзвюх каманд, то там 80/20. Там проста не можа быць шансаў. Мне здаецца, што вось ёсць так нейкія вельмі такія цікавыя матчы ў Манчэстеру, тыпу, напрыклад, з Ліверпулем у кубку, калі яны выгулялі. Я не разумею часам, я нават не разумею, як гэта атрымліваецца. Бо вось, напрыклад, калі паглядзець, просто хочу даць такі прыклад. Калі паглядзець матч Чэлсі-Астон Вілла апошні, калі 2-0 Чэлсі прагульвалі, і потым павінныя былі нават 3-2 выгуляць. Там пасля кожнага і голу, і наогул у другім тайме было бачна, што яны хочуць паказаць характар і паказаць, што яны наогул могуць. Калі глядзіш матч Манчэстера, цяжка
штосьці там пабачыць. Там ёсць такія персанажы, што нават паўстаюць пытанні, а што яны там забыліся ў гэтым Манчестэры. І найвялікшае пытанне, которое ў мяне заўсёды паўстае, я не ведаю, ці вы бачылі такія нарэзкі, ёсць паўсюль на Ютубе, на Інстаграме і так далей. Як пасля кожнага матчу Тэн Хаг кажа, што мы самая цікавая каманда ў гэтым чэмпіянаце, што ў нас было шмат момантаў, што мы маглі забіць 10, а насамрэч у них быў один стрэл толькі ў гэтым матчы. Я не разумею гэтага трэнера. Ну, як так можна? Ну, калі твоя каманда гуляе дрэнна, я разумею, што ты як трэнер хочаш іх абараніць, но гэта просто хлусня нейкая. Ну, хлусня, што яму казаць? Што мы адстой? Ну, так не можа напрыклад, Пачэціна пасля матчу супраць Арсеналу ён сказаў, што часам мы гуляем вельмі добра, але калі мы гуляем дрэнна, мы вельмі дрэнна гуляем. Ну і тут ты ж не будзеш з гэтым спрачацца, бо сапраўды Чэлсі, калі гуляюць дрэнна, там наогул нічога не атрымліваецца. Бо ёсць часам штось атрымліваецца, часам не, і можна гэта прызнаць, неяк пра гэта размаўляць. А Тэн Хаг, мне здаецца, што ён нічога не хоча прынимаць. А што ён, дарэчы, сказаў пасля Крыстал Пэлас, што яны таксама гулялі добра? Шчыра кажучы, пасля Крыстал Пэлас я забыўся. Я глядзеў інтэрв'ю, кавалачак. Я забыўся, не буду нават, бо таксама не хачу хлусіць, як гэта робіць Тэн Хаг. Але, просто я... Вось калі глядзіш гэтыя нарэзкі, і там унізе падпісваюць, пасля якога матчу ён гэта кажа, гэта просто смешна. Ну, то бок, это не супадае з гульнёй, там, з лікам на табло абсалютна, што ён кажа. Так. Тэн Хаг пасля 0-4 ён сказаў, што мы працягнем змагацца. Ён сказаў, што ўсё добра, працягнем змагацца, будем змагацца. Просто я вось не... Арсенал гэта найлепшая абарона ў турніры. Найлепшая, так. Ужо ж Рая ўзяў залатую пальчатку. Што могуць супраць іх зрабіць Манчестэр? Я не ведаю. Манчестэр можа так згуляць, як з Ліверпулем, напрыклад. Вось гульня з Ліверпулем на Энфілдзе, гэта быў іхні на Энфілдзе у чэмпіянаце АПЛ. Яны паказалі вось той футбол, згулялі ў свой футбол на той момант, які яны маглі паказаць. Яны не кінулись на Ліверпуль, бо гэта было самагубствам. Яны вельмі добра вышахтавалі абарону, адбіліся, і дзесьці ім там трошкі пашанцавала, але яны не далі шмат момантаў стварыць і Ліверпулю. Бо вось той пункт яны дзесьці зарабілі, цалкам згуляўшы ў свой футбол на дадзеным этапе. А я хачу яшчэ нагадаць вам, што у Манчестэра толькі адзін абаронца ёсць. Што ў абароне будзе хутчэй за ўсё гуляць Казіміра. Ёсць такое, так. Я думаю, што таксама ніхто не будзе спрачацца, што Казіміра адзін з найгоршых гульцоў у Манчестэры пакуль што. І можа нават не пакуль што, можа пасля гэта апошні яго сезон у Манчестэры, можа нават у топавым клубе, бо я не ведаю, хто захоча купіць Казіміра пасля яго кар'еры ў Манчестэры. Не, мы занадта прыніжаем дасягнення Крыстал Пэлас. Вы ж паглядзіце, каго яны разабралі ў апошнія матчы, яны проста шыкоўны футбол, адзін з лепшых у лізе. Гэта каманда, которая можа... І вось так, бок Манчестэру трэба зрабіць высновы ў гульні з крутой камандай Крыстал Пэлас на дадзены момант. Яна адна з лепшых. І Арсенал на дадзены момант адна з лепшых каманд. Бок яны могуць зрабіць высновы. Ты разумееш, што ты сказаў? Манчестер павінен раўняцца на Крыстал Пэлас, на крутую каманду. Так яно і ёсць. Мне здаецца, што цяжкае жыццё там у Манчестэры. Ва ўсіх такое бывае.
Ну так, так. Не, я як бы вось гэты матч буду абавязкова глядзець, і я думаю, што ў ім можа адбыцца сенсацыя, і Манчестер забярэ пункты ў Арсенала. Ну, это вельмі верагодны сыход гульні. Паглядзім, Канешне, паглядзім. калі Арсенал там пераможа, таксама гэта не будзе ж навіной, правильно? Не, навіной будзе, калі Манчестер штосьці там... Ну, Так, добра, так, я ж і кажу. нічыя ж, шчыра кажучы, для кожнага гэта не навіна. Можна заўсёды там штосьці можа здарыцца. Але так, перамога Арсеналу, напэўна, не будзе навіной. Ну, вось я ж сказаў, што Ман-Сіці больш не згубіць пункты, а вы як лічыце? Ну, от, да, наконт Ман-Сіці і Фулхама там сёння чытаў, канешне, забаўныя рэчы, што Фулхам вельмі моцна рыхтуецца і штосьці шмат такога у СМІ гэтых момантаў, там яны штосьці ў іх як тімбілдзінг яны запускалі там паветраных змеяў. І яшчэ забаўна, што там Дэклан Райс, паўабаронца Арсенала, ён там паабяцаў купіць гадзіннік за 100 000 фунтаў, калі яны адбяруць, і штосьці гэта вось так мусоліцца ўсё, ну, не ведаю. І звычайна пасля гэтага проста наступае, што Ман-Сіці выносіць там 4-0, 5-0 і ўсё, таму што это такі нейкі хайп, і што, ну, тут трохі смешна глядзець. Безумоўна, Фулхам мае там сваіх агентаў, Арсенала ў выглядзе Лена, ось, хто раней гуляў за Арсенал, што і вот все яны неяк так накідваюць, што так, што мы дадзім бой. Ну, Фулхам малаверагодна, Вэст-Хэм таксама не, Тоттенхэм так. Тоттенхэм чамусьці такі не надта зручны супернік для Сіці ў апошніх сезонах. Там можна і ЛЧ прыгадаць, калі, ну, гэта было пры Пачеціна, калі тое было, но тым не менш. Ну, вось чамусьці ім з Тоттенхэмам бывае, што цяжка гуляецца, і вось Тоттенхэм мае такія падыходы да Сіці. Таму вот хіба што на Тоттенхэм я мог бы нешта паспадзявацца. Ну, яны ж ужо ў гэтым сезоне як бы зламалі вось гэту няўдачы, што адбываюцца на полі Тоттенхэма. Перамаглі ў Кубку Англіі, там мінімальна, але перамаглі. Ну, там па гульні ўсё як бы перамога. Таму, ну, апошнія вынікі Тоттенхэма таксама. Вось калі вяртацца да МЮ, апошнія вынікі Тоттенхэма 4 паразы. Але гэта ж 4 паразы супраць камандаў, якія... Ну, я хацеў сказаць супраць топавых камандаў, не ведаю, наколькі Чэлсі можна пакуль што назваць топавай камандай. Але ўсё ж такі гэта таксама каманда, которая, ну, Чэлсі набралі форму. Так, Чэлсі Ман Юнайтед, між іншым, абышоў там па розніцы мячоў. Ну так, але пры гэтым у Манчестера там у апошніх 5 матчах толькі адно паражэнне, вось ад Крыстал Пэлас, а так там, ну, не перамогі, але нічыі, яны як бы, ну, не аддаюць проста гульні. За шмат пунктаў не даюць. Ну, а нам-то цікава, ці Арсенал згубіць пункт. так, Манчестер уже ладно. Ну, а вось, ну, не зусім, бо ўсё ж такі Манчестер таксама б'ецца за еўракубкі, а калі яны прагульваюць Арсеналу, Чэлсі, калі яны ў добрай форме вygульваюць Ноттингем, то там... Я чуў меркаванне, што Манчестеру ўжо як бы лепей не папасці ў тую лігу канферэнцыі, ну, а ўжо апусціцца там ніжэй на 8-е месца, каб ужо не было... Тут залежыць ад поглядаў людзей, бо я, калі, напрыклад, думаў пра тое, што Чэлсі могуць гуляць у лізе канферэнцыі, я думаў, што гэта добра, бо гэтая каманда без досведу, яна патрабуе больш матчаў, каб гэтага досведу набраць. Манчестер... Фармат мяняецца, 8 матчаў групавых, там так. Просто процьма матчаў. Я не ведаю, як будуць спраўляцца клубы АПЛ. А ў Чэлсі і так зашмат гульцоў, таму акурат для Чэлсі гэта не праблема. У них зашмат гульцоў, которые не гуляюць зусім. Таму... Я не ведаю, мне падаецца, вось з этой зменай фармата ў ангельскім клубам будзе цікава толькі Ліга чэмпіёнаў. А яны ж... Ліга Еўропы... Ну, я б так не сказаў. Бо калі Арсеналу скажуць, напрыклад, гуляйце Лігу Еўропы замест Лігі чэмпіёнаў, то ім гэта не спадабаецца. А калі гэта будзе Вэст-Хэм, ці Астон Вілла, ці... Я не ведаю, ну, добра, хацеў сказаць Брайтон, але Брайтон і так першы раз у гісторыі гуляў у Еўракубках. Для іх гэта заўсёды добра. Топы ім ніколі не спадабаецца гуляць не ў Лізе чэмпіёнаў.
Таму а ў Манчэстэра пакуль што ў них там і уладальнік новы, таму іхнія пляны пакуль што у гэтай сітуацыі нам не зусім вядомыя. Таму барацьба будзе і тут, і там. Я вось зараз гляджу статыстыку Фулхэма і Ман-Сіці. У Фулхэма ні адной перамогі над Ман-Сіці. А ім не трэба перамагаць. 3 нічыі толькі. У Ман-Сіці Ну, хаця б нічыйку. Я скажу так. Я бачу Ман-Сіці як каманду, которая з кім заўгодна можа згуляць у нічыю. Гэта каманда, супраць которой, калі добра абараняцца, вось у чым розніца. Гэта нават Артэта у апошнім хіба супраць Борнмуту, калі гулялі, там Артэта пасля матчу гэта сказаў. І я просто ніколі пра гэта не думаў, і таму мне гэта вельмі спадабалася. Вось ёсць каманды, которые мы называем аўтобусамі, которые абараняюцца, і ты нічога не можаш з імі зрабіць. І вось Артэта сказаў, што ёсць штосьці, што мы можам зрабіць. Гэта зарабляць кутні і забіваць з кутніх. Я ніколі пра гэта не думаў, і вось Арсенал не найлепшая каманда з кутніх, найлепшая ў гэтым сезоне каманда з кутніх гэта Эвертон. Другая найлепшая гэта Арсенал. І вось у них ёсць падыход. А у Манчэстэр Сіці, яны вось супраць Рэалу паказалі, як яны гуляюць супраць камандаў, которые толькі абараняюцца. Не вельмі і не заўсёды ў іх атрымліваецца. Таму Ман-Сіці, яны безумоўна, яны найлепшая каманда ў свеце, гэта безумоўна. Але гэта таксама каманда, которая заўсёды можа дзесьці незразумела згуляць у нічыю. Не прыгуляць, не, яны заўсёды там дзесьці і заб'юць, але вось у нічыю, мне здаецца, яны заўсёды могуць. Не ведаю. Заўзятары Ліверпуля паспрачаюцца. Колькі было гэтых гонак, і просто бездакорна Ман-Сіці праходзіў, хаця там вось... там былі ўсе тыя цудагалы, там, кампаніі. Яны не прагульвалі. Я ж не кажу, што яны прагульваюць. Нават у мінулым сезоне, так, яны апошнія гульні не прагульвалі, але нічыі былі. Здаецца, за 5 сезонаў у апошніх 8 турах, там, можа, 5 нічыйных вынікаў толькі. Я не ведаю, гэта фантастыка, конечно. Я думаю, яны ў гэтым сезоне, то бок, маё меркаванне, што Ман-Сіці набірае 12 пунктаў і становіцца чэмпіёнам. Гэта 9. Найбольш... Ой, 9, да, 9. Тут таксама ніхто не будзе спрачацца, што гэта найбольш верагодны вынік. Гэта праўда. Так, да. Розумам так, а вядома ж, мне як заўзятару Арсенала хацелася б іншага, таму так. Застаецца верыць, і шкадаваць, што за сілай так атрымалася, ўсё ж такі, напэўна, трэба выходзіць на той узровень, каб самім все вырашаць і вось не спадзявацца, што там хтосьці штосьці адбярэ, там не дарыць гадзіннікі там за адбор пунктаў. Ось ўсё ж такі трэба разлічваць на сябе. Выходзіць так, і зноў самі страцілі, як і ў тым сезоне. Так, мінулы сезон. У мінулым сезоне так, зусім, канешне, там пачаўся мандраж. Фактор, што Фулхэм, Ман-Сіці заўтра гуляюць апоўдні, што вельмі не любяць там топавыя трэнеры і кажуць, што яшчэ не прачнуліся і ўсё такое. Гэта можа быць чыннікам, чаму не, каб Фулхэм там упершыню там, ладно, не ўпершыню, а забраў пункты там 4-й раз у гісторыі у Ман-Сіці. Так, паглядзім, што у нас будзе. Я думаю, што мы паволі можам заканчваць. Мне здаецца, што па ўсіх найважнейшых тэмах мы прайшліся, па лізе чэмпіёнаў, лізе Еўропы, лізе канферэнцыі і канцу апошніх матчах, якія нам засталіся ў Англіі. І што? Мы можам падзякаваць за ўвагу. Пішыце, каментуйце, прапануйце. А мы дзякуем вам яшчэ раз за ўвагу. З вами быў я, Мікіта, Уладзь і Паўлюк.
І таму спадзяюся, гэта не апошні раз, калі мы пачуемся, а яшчэ будзем разбаўляць пра футбол, бо гэта прыгожая гульня і нас шмат цікавага, што чакае. Вялікі дзякуй і да пабачэння. Так, да пабачэння, сябры. Дзякую, Пачуемся. дзякую за ўвагу. Пакуль.